Бадай, ён ніколі б не прыехаў да нас, калі б не памёр. Як не сумна такое казаць, але гэта так. Пасля смерці Майкла Джэксана ў амерыканскім горадзе Арланда стварыўся калектыў энтузіястаў на чале з Робертам Хайменам, і яны панеслі дух поп-караля ў свет. Галоўная ідэя гэтага шоу — прынесці свету трошкі Майкла Джэксана. З ягоным уходам засталося шмат людзей, у якіх ужо ніколі не будзе шанса яго пабачыць. Такім чынам, мэта гэтага шоу — аддаць даніну Майклу Джэксану і яго музыкі і падзяліцца гэтым з пакаленнямі людзей, у якіх не было магчымасці пабачыць яго пры жыцці. Роберт Хайман, дарэчы, задае тут рытм ва ўсіх сэнсах. Ён не толькі аўтар ідэі і прадзюсар шоу, але да таго ж яшчэ і барабаншчык. Шоу прысвечана ранняй творчасці Майкла Джэксана, а таксама ягоным знакамітым канцэртам Dangerous і Bad. Гэты трыб'ют-тур пачаўся яшчэ ў снежні. У Беларусі ўбачыць яго пашчасціла толькі гамельчанам. Летам в отпуске я встретил одного из немецких менеджеров, продюсеров, и вот это предложение мы с ним обсудили. Переговоры велись с несколькими площадками, с несколькими городами, в Минске, в том числе снова Минск-ареной. Там не получилось, но на будущее, так сказать, в Минске тоже интересуется этим проектом. Не цікавіцца ім нельга. Хореография от Мика Томпсона, які 9 гадоў танцаваў с самим Майклом Джэксаном, ужо об чымсьці гаворыць. А выканаўца галоўнай ролі, 28-гадовы хлопец з Чикаго, сапраўды падобны на куміра, як дзве кроплі вады. Дарэчы, не толькі знешні. У маіх вачах, як і для многіх іншых людзей, ён сапраўдны скарб. Ён нават болей, чым благаславенне для мяне. Усё, што ён калі-небудзь рабіў, я хацеў бы рабіць гэта так, як ён. Яго асоба, яго павага да людзей, гуманнасць, я заўсёды спрабую гэта паўтарыць. Для мяне ён як вобраз бацькі. Пакінуўшы ў Гомелі кропельку энергіі караля поп-музыкі, артысты рушылі далей. Сваім выступленнем яны яскрава нагадалі: нягледзячы на смерць, Джэксан жывы. Ён будзе жыць вечна ў сэрцах мільярдаў прыхільнікаў ва ўсім свеце. Сяргей Нігарэвіч, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».